Пане Езу, Твое сердце настолько доброе, что нават после смерти здольное вызволить людские души с путаў часовых. Хочам, каб Ты занёс до небеснага Айца наши молитвы за души померлых, якія пакутуюць у чыстцы. Сердце Езуса, радость усіх святых, змилуйся над нами. Помолимся у интенции Святого Айца, каб атрымаць полный отпуст. Отче наш, который есть в небе, свянься имя Твое, придь кролевство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего повседнего дай нам dzisiaj, и отпусти нам наши вины, яко и мы отпущamy нашим виновайцам, и не вводь нас на покушение, але нас збав от злого. Амин. Здравость Мария, ласки певна, Пан с Тобою, благословенна, что венці невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Свята Мария, Матко Божия, мучим за нами грешными, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Tych słów, sercu obiecania, że czuty na ziemi, prawda dla mnie, za na mojej duszy, Jezu, król Twoja. Król Twoja, lepsza jak tych słów, sensu obiecania, że czuty na ziemi, prawda dla mnie, cena mojej duszy, Jezu, król Twoja. Что может быть наши грехи, что добрыни, красавца Отца, когда наш шлях светла, смело мы идем, с доверием, что дает только кровь Твоя. Что может быть
ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Поважany ksiądz proboszcz, poważane świętary, дорогие сестры, браты и сестры у Христе, мы переживаем, дорогие, день реколлекции великопостных, суббота, перед день недели, уже пятой в Великим посте. Сегодняшний день нас запрошает до того, как мы поглядели так докладно на нашу веру, на то, яким чином ми нашу віру виказуємо у сучасному світі. Це питання основополагаючим з'являється, бо християнин любить Бога праз конкретне життя. Так говорить Святое Писання. У святої літургії канцеліброваній ksiądz proboszcz молиться за померлого Яна Прима у першу годину після його смерті, за Дануту, Леонарду і Болеслава. Я молюся об щасливой операции и вертании до здоровья, о Божьем благословении Пецы Мати Божией для Ольги Довгяло. Teraz przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli z czystym sercem, godnie i pobożnie uczestniczyć w tej świętej liturgii. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i Wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i Was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie nasz Boże, udziel nam łaski, abyśmy gorliwie naśladowali miłość Twojego Syna, który oddał własne życie za zbawienie świata przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje, króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читання книги пророка Єремія. «Вось надыходзяць дні, кажа Пан, калі устанаўлю з домом Ізраіля і з домом Юды новы запавет. Не паводле запавету, які устанавіў я з іх прарокамі ў дзень, калі ўзяў іх за руку, каб вывесці з зямлі егіпецкай. Той запавет мой парушылі, хоць я быў іх валадаром, кажа Пан. Але вось запавет, які устанаўлю з домом Ізраіля пасля гэтых дзён, кажа Пан. Укладу закон мой унутро іхняе і напішу яго на іхніх сэрцах, і буду ім Богам,
а яны будуць маім народам. І больш не будуць вучыць яны бліжняга свайго, ці брата кажучы: пазнайце Пана, бо ўсё, ад найменшага да найбольшага з іх, пазнаюць мяне, кажа Пан, таму што дарую ім правіны, і грахоў іхніх больш не буду ўспамінаць. Гэта Слова Божае. Чистое сердце створил во мне Боже, чистое сердце створил во мне Боже. Смилуйся надо мною, Боже, у великой милости Твоей, и в полноте милосердности Твоей знищи беззаконие мое. Обмыть цалком меня от провин моих, и очисти меня от греху моего. Чистое сердце створил во мне Боже, чистое сердце створил во мне Боже, и обновил во мне трывалый дух. Не откинь меня от своего обличия, и не позбавь меня Духа Твоего Святого. Чистое сердце створил во мне Боже, верни мне радость избавления Твоего, и умацуй меня Духом прихильным, научи меня правых шляхам Твоим, и безбожники до Тебе вернутся. Чистое сердце створил во мне Боже. Читание послания до Габреев. Христос, судьи тела своего, с мощным голосом и со слезами узнес молитвы и просьбы до того, кто мог урятовать его от смерти, и был выслушан за свою покорливость. Хоть был сыном, научился послухмянности простое, что вытерпел, и, будучи досконалым, стал для усих, кто ему послухмяны, причиной вечного избавления, и Богом был обвешен першосвятером на узор Мельхизедека. Это Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие. Коли кто служить мне, нехай иди моим шляхом, каже Пан, иди я там буди и слуга мой. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Яна. У той час были некоторые греки сярод тых, хто пришел поклониться Богу на свята. Яны подошли до Филиппа, які быў з Бетсаиды Галилейской, и просили его, кажучи: «Пане, мы хочам бачыць Езуса». Филипп пайшоў, сказаў пра гэта Андрэю. И пайшлі Андрэй с Филиппом и рассказали Езусу. А Езус сказаў ему адказ: «Настала гадзіна ўславіцца Сыну Чалавечаму. Сапраўды, сапраўды кажу вам,
Калі пшанічнае зерне, упаўшы ў зямлю, не памрэ, то застанецца адно, а калі памрэ, то прынясе багаты плён. Хто любіць жыццё сваё, загубіць яго, а той, хто ненавідзіць жыццё сваё на гэтым свеце, захавае яго для вечнага жыцця. Калі хто служыць мне, няхай ідзе маім шляхам, і дзе я, там будзе і слуга мой. І хто мне служыць, таго ўшануе Отец мой. Цяпер усхвалявана душа моя, і што мне сказаць? Ойча, захавай мяне ад гэтай гадзіны. Але ж дзеля гэтай гадзін я і прыйшоў. Ойча, услаў імя сваё. І пачуўся з неба голас. Уславіў і услаўлю зноў. Народ, які стаяў і чуў гэта, казаў: гэта гром. Іншыя ж казалі: анёл гаварыў з ім. А Езус адказаў, кажучы: не дзеля мяне быў гэты голас, але дзеля вас. Цяпер адбываецца суд над гэтым светам. Цяпер князь гэтага свету будзе выкінуты вон, і я, калі буду узняты над зямлёю, усіх прыцягну да сябе. Казаў жа ён гэта, прадказваючы, якою смерцю меўся памерці. Гэта слова Пана. Тобі, Христе. Нехай слава очистить нашу душу з усяким провином. Похвалений Єсус Христос. Поважаний ksiądz proboszcz, дорогі брати і сестри у Христі, так як на початку літургії я пригадав, падчас гэтай навукі рэкалекцыйнай мы будзем прыглядацца да нашай веры. Веры, якой даў пачатак збаўца Езус Христос. Ад яго імя веруючыя ў Хрыста, у Бога адзінага ў Троіцы, новага запавету, пачалі называцца хрысціяне. Тыя, якія нясуць у сабе Хрыста гэтаму свету. Бог прыходзіць на гэты свет праз людзей. Ён не прыходзіць ні праз каго іншага, толькі канкрэтна праз нас. Прамаўляе праз нас, дзейнічае, звяршае вялікія таямніцы сакраментаў праз чалавека, дакранаецца да яго душы і патрабуе аднаго, толькі аднаго, веры, але веры праўдзівай, веры дасканалай, веры глыбокай. Па веры ваша няхай станецца вам гучаць словы новага запавету. Хтосьці можа зрэдукаваць веру да такога ўзроўню, што будзе выконваць механічна усе прадпісанні. Тое, што нам дадзена голасам касцёла. Напрыклад, пост, то пост захоўваю. Нядзельная літургія, добра, прыйду. Можа, яшчэ нейкія іншыя пастановы. Усходняя такая мудрасць у Вялікім посце, ва ўсходніх рытуалах малітоўных мае такія словы. Д'ябал не есць і не п'е, а нават не жаніцца. Аднак далей застаецца д'яблам. Такія словы дзіўныя. Д'ябал самы вялікі аскет, але надалей застаецца д'яблам. Наша вера хрысціянская, браты і сёстры, заключаецца ў чымсьці большым, як толькі у механічна захоўваемых прадпісаннях. Ці гэта прадпісанні касцёла, ці нават, браты і сёстры, прадпісанні, якія мы называем Божыя наказы. Калі толькі іх механічна захоўваць, гэта не ёсць верай той, якая мае быць. Злюбленыя, у 20 стагоддзі жыў такі чалавек, Махатма Гандзі. Ведаеце, ён зрабіў шмат дабра для зямлі, не быў ён ахрышчаны. Ён, чытаючы Евангелие, так пераняўся ідэалам, прадстаўленым там, што хацеў быць ахрышчаным. Сапраўды меў такое жаданне, пакуль не сутыкнуўся з хрысціянамі, якія сваім спосабам жыцця яго адназначна і беспаваротна адрынулі ад хросту. Ён ужо не хацеў станавіцца адным з тых,
якія так топчуць Евангелие. Гэта было прыкладна ў 50-е гады 20-го стагоддзя. А далей яшчэ вось такі каталіцкі пісьменнік з Англіі Брус Маршал, які памёр у 1987 годзе. Кажу гэтую дату, каб паказаць, што зусім нядаўна ён выказаў такія словы, што наша рэлігія з'яўляецца вельмі праўдзівай рэлігіяй. Аднак часта спосаб практыкавання гэтай рэлігіі з'яўляецца вельмі непапраўным і фальшывым. Но яшчэ адно такое меркаванне кандыдата на алтар Божы ксяндза Бляхніцкага, які вельмі вядомы ў Польшы, ён заснаваў аазу, такі рух моладзевы святло жыцця. Фос Дзоэ гучыць у арыгінале гэтая назва. Мы, як клерыкі з духоўнай семінарыі, ездзілі на такія спатканні моладзі ў Польшы. Гэты чалавек хацеў несці асабліва для моладзі прапанову сапраўды аднавіцца ў сваёй веры, правесці пэўную рэвізію, убачыць, што трэба чыніць, каб змяніць спосаб практыкавання веры. Ён кажа так, а большасці ахрышчаных належала б казаць, што яны не хрысціяне. Балючыя словы, цяжкія словы нават для слухання. Аднак яны маюць месца у гэтым 20-м стагоддзі і з пэўнасцю ў 21-е пераходзіць, у якім мы цяпер з вамі жывём. Я разважаў над гэтымі словамі, затрымоўваў увагу і пастанавіў, што падчас рэкалекцыі абавязкова адна навука будзе прысвечаная таму, наколькі мы блізка або далёка ідэалу веры той, якую распачалі практыкаваць першыя хрысціяне. Браты і сёстры, Святое Пісанне у дзеяннях апосталаў прадстаўляе нам жыццё першых хрысціянаў і распавядае аб тым, што яны, прымаючы хрост, лічылі сябе самымі шчаслівымі людзьмі. З усведамлення гэтага вялікага шчасця, што ты жыхар неба, ўжо на зямлі жывучы, яны перажывалі пастаянную радасць. Аб гэтым сведчыць і апостал Павел, калі ён пакідае ўсё дзеля Хрыста, яго бічуюць, у яго місійных выправах ён церпіць розныя выпрабаванні, нават крушэнне карабельнае, аднак застаецца пры жыцці. Аднак часта Святое Пісанне кажа, і ён цешыўся, радаваўся быць годным цярпець дзеля Хрыста. І гэта першы такі пункт. Ці адчуваеш, брат і сястра, у сваім сэрцы шчасце, што ты жыхар неба? І гэтае пытанне кірую да сябе і да вас, і да тых, якія па гэтаму боку алтару і па другім боку алтара. Радасць, яна характарызуе у вельмі значнай ступені хрысціян. Хрысціян, якія адважыліся ісці шляхам крыжа Езуса. Хрысціянства – гэта дарога крыжа. Сцвярджаем гэта, дзякуючы словам Хрыста, які кажа, калі хто хоча ісці за мной, няхай возьме свой крыж і няхай наследуе мяне. А чым мы адрозніваемся ад усіх іншых людзей? Мы ахрышчаныя. Далей многія хрысціяне, на жаль, пакладаюць надзею у моцных гэтага свету. Спадзяюцца на тое, што іх матэрыяльнае забеспячэнне будзе для іх надзейным фундаментам жыццёвым. Хтосьці канкрэтна спадзяецца на тое, што яго адукацыя, яго таленты будуць тым фундаментам. Здараецца так, што хрысціяне жывуць паміж сабой вялікай нязгодзе, шукаюць прыемнасці, супакою, парушаюць там і сям Божы наказ, нават не думаючы. І зноў вяртаемся да крыжа. І неахвотна ўвогуле слухаюць словы пра крыж Езуса. Бяры свой крыж. Які крыж? Жыццё прыгожае, жыццё цудоўнае, шчаслівае, жыві як хочаш. Такія лозунгі з'яўляюцца і на тэлеэкранах, і ў інтэрнэце. З'яўляюцца нават цэлыя рухі, якія парушаюць розумам і адчуваннямі маладых людзей
І гэтыя лозунгі кароткія, глыбока пранікаюць у сэрца. Жывеш адзін раз, еш, пі, весяліся, рабі, што хочаш. І тым самым ахрышчаны становіцца ўжо не вучням Хрыста, не хрысціянінам. Ён становіцца нейкай падробкай хрысціянства. А мы ўсе хочам арыгіналу. Хто хоча падробак мець? Як жа часта ганарыцца чалавек, калі мае нешта арыгінальнае, фірменнае, добрае. А хтось, як мае нейкі падробак, рукой махаюць, кажуць, падробак. Ерунда. Такое слово ёсць. Гэта можна аднесці да хрысціян, ці падробак, ці арыгінал хрысціяніна. Святое Пісанне гаворыць, што яно, Слова Божае, з'яўляецца моцаю Божай для тых, якія вераць. І гэта прызванне пакладаць надзею не на сабе, не на сваіх талентах і магчымасцях, не на матэрыяльным забеспячэнні, на Богу самім. На сённяшні дзень знайшоў я цудоўнае сведчанне першых стагоддзяў хрысціянства, пісьмовае сведчанне аб жыцці хрысціян. І вось у другім стагоддзі з'явіўся такі ліст, які напісаны быў згодна са сведчаннямі тагачаснымі, мучанік Юстын, так яго імя было. Ён быў хрысціянінам, закончыў жыццё мучаніцкай смерцю. І да яго скіраваў пытанне Дыягнет. Многа мы не ведаем пра яго, толькі ведаем, што ён быў язычнікам, займаў нейкую функцыю важную ў грамадскім кіраванні. Ён вельмі хацеў даведацца, хто такія хрысціяне. Давайте прыпомнім, што другое стагоддзе гэта яшчэ было жорсткае пераследаванне хрысціян. На беларускай мове не знайшоў тлумачэння, на рускай ёсць мове. Паслухаем. Христиане не различаются от прочих людей ни страною, ни языком, ни житейскими обычаями. Они не населяют где-либо особенных городов, не употребляют какого-либо необыкновенного наречия и ведут жизнь ничем не отличную от других. Только их учение не есть плод мысли или изобретений людей, ищущих новизны. Они не привержены какому-либо учению человеческому, как другие. Но обитая в эллинских и варварских городах, это значит у язычницких, где кому досталось, и следуя обычаям тех жителей в одежде, в пище и во всем прочем, они представляют удивительный и поистине невероятный образ жизни. Живут они в своем Отечестве, но как пришельцы. Имеют участие во всем, как граждане, и все терпят, как чужестранцы. Для них всякая чужая страна есть Отечество, а всякое Отечество – чужая страна. Они вступают в брак, как и все, рождают детей, только их не бросают. Они имеют трапезу общую. Они во плоти, но живут не по плоти. Находятся на земле, но суть граждане небесные, повинуются постановленным законам, но своей жизнью превосходят самые законы. Они любят всех и всеми бывают преследуемы. Их не знают, но осуждают. Умерщвляют их, но они животворятся. Они бедны, но многих обогащают. Всего лишены и во всем изобилуют. Бесчестят их, но они тем прославляются. Клевещут на них, и они оказываются праведны. Злословят, и они благословляют. Их оскорбляют, а они воздают почтением. Они делают добро, но их наказывают, как злодеев. Будучи наказываемы, радуются, и как будто им давали жизнь. Иудеи вооружаются против них, как против иноплеменников, и эллины преследуют их, но враги их не могут сказать, за что их ненавидят. Насовується питання. Ці представлене життя християнина можна приложити до моєго життя? Ось гэта ідэал. Бо гэтае апісанне было вельмі праўдзівым. Ліст да Дыягнета паказвае сапраўды ў падрабязнасцях, кім былі хрысціяне і кім яны ёсць. Хто можа цяпер у 21 стагоддзі
знайсці такое вось згрупаванне, такую групу людзей, якія б дакладна гэтаму ідэалу следавалі. Першыя хрысціяне, яны ў кожную нядзелю ўсе сабіраліся на святой літургіі ў нядзелю раніцай. Першыя хрысціяне, яны прабывалі ў такім добрым кантакце адныя з другім, што імкнуліся адныя другіх успамагаць духоўна і матэрыяльна. Першыя хрысціяне, яны не вагаліся аддаць жыццё дзеля Хрыста. Не вагаліся казаць, што хтосьці прадстаўляе непраўду, хтосьці альбо нейкая сістэма нясе зло, прыніжэнне чалавека, яго годнасць. Яны не баяліся нікаго, бо Бог ёсць нашай моцай. На пачатку хрысціянства не было ніякіх катэхез, не было арганізаваных ніякіх урокаў рэлігіі, а ўсё адбывалася на святых літургіях праз казанне і, увага, дарагія бацькі, у сем'ях. Вельмі доўгі час, аж да сучаснасці, катэхез адбывалася выключна ў сем'ях. І перад прыняццем першай камуніі толькі дзіцё складвала экзамен перад святаром альбо вызначаным чалавекам. І гэта запрашэнне сёння перагледзець сваё хрысціянскае жыццё ў сям'і, маё практыкаванне жыцця. Мама і тата, прыгледзьцеся, калі ласка. Тертульян сказаў такія слова, а ён быў айцом касцёла, які напісаў шмат розных духоўных прац, гаворыць, што мы становімся хрысціянамі, а не нараджаемся імі. З гэтага вынікае, што хрысціянства – гэта працэс, развіццё, гэта пэўнае самавыхаванне да чагосьці канкрэтна. І нашым ідэалам ёсць любоў. Любоў безмежная, любоў ахвярная. Прачытайце, калі ласка, пасланне 1 да Карынцянаў, 13 раздзел. Сёння, падчас навукі для жанчын, мы будзем звяртаць увагу на яго. Хрысціянін – гэта той чалавек, які прымае рашэнні, адказныя, вельмі адважныя. Ён патрапіць раптоўна прабачыць, раптоўна забыць зло ўчыненае, раптоўна, бескарысліва служыць іншым, і ўсё гэта зыходзіць з любові. Сёння трэба было б нам казаць, што рэкалекцыі маюць нас вярнуць да гэтага ідэалу альбо да жадання гэты ідэал аднавіць у сабе. Навяртанне. А як яго зрабіць? Як цяпер зрабіць жыццё сваё такім? Проста прыйсці сёння дадому, паглядзець у люстэрка і сказаць: слухай, будь праўдзівым перад сабой. Католік, хрысціянін, всё, жыццё мяняецца абсалютна. Хто адважыцца так зрабіць? Я сёння, можа, паспрабую вечарам у люстэрка прыгледзецца. Касцёл нас запрашае не толькі такім чынам, такім самаперакананнем сказаць сабе, сказаў слова, трымай яго, але дае нам цудоўныя дары. Святое Пісанне, каб мы ніколі яго не забыліся. Браты і сёстры, у кожнага хрысціяніна проста немысліма, каб не было Бібліі дома. Гэта проста немагчыма. Гэта слова, гэта пасланне, ліст Айца Нябеснага, асабліва новы запавет перачытваць 100 раз, 10 раз у дзень, 100 раз у месяц. Адныя самыя адрыўкі, якія мы чуем падчас літургіі, успамінаць казанні, разважанні. А цяпер так шмат розных магчымасцей, карыстаючыся інтэрнэтам. Касцёл запрашае да літургіі святых сакраментаў, якія чыняць нас утаемнічанымі, уключанымі ў жыццё Божае і супольнасць хрысціянская. Сёння чалавек становіцца такім ананімным, альбо ўжо стаўся такім невядомым. Ён стаўся такім, якога ніхто не ведае, я нікаго не ведаю. А прызывае нас хрысціянства, каб мы адкрываліся асабліва на тых жа самых хрысціян у парафіі, удзяляліся ў гэтай супольнасці сваімі талентамі. От як сёння цудоўна спявалі, так моладзь, маліліся, кожны свае функцыі выконвае, ведаюць сябе ўзаемна, нясуць у сабе гэты дар адзінства супольнасці.
З гэтага вынікае, што першым крокам нашага аднаўлення веры гэта ёсць такое веданне нашай веры. Веданне ўсяго, што адносіцца да асноў веры. Мы вельмі запрашаем святары да таго, каб карыстацца таксама чытаннем літаратуры каталіцкай, вот гэтымі часопісамі, якія ў кожным касцеле каталіцкім ёсць. І гэта першы крок, але яшчэ немагчыма гаварыць, што чалавек поўнасцю веруючы, такі вось глыбока з'яднаны з Христом і супольнасцю касцёла, калі не зрабіў наступны крок даверыцца Пану Богу. Мы ўчора казалі крыху аб гэтым, калі разважалі пра святога Юзафа. Даверыцца Богу. Бо словы святога апостала Якуба з паслання ў 2 раздзеле яны ставяць усё на сваё месца. Верыш, што ёсць Бог, ён кажа? Добра чыніш? Аднак таксама і злы дух, злыя духі вераць і дрыжаць. Ведаць сваю веру – гэта яшчэ не вера, гэта пачатак веры. Даверся бязмежна Айцу Нябеснаму. Даверся так, як давяраецца альпініст тым прыладам, дзякуючы якім узыходзіць на гару. Даверся безмежна таму, як давярае чалавек, які скочыў з самалёта і мае пры сабе парашут, мы называем. Ён яму давярае усецэла, абсалютна, сваё жыццё. Хрысціянін мае даверыцца так безмежна, як нікаму у жыцці. І трэці крок вельмі важны. Гэта калі хрысціянін практыкуе тое, чаго навучыўся. Пасланне святога Яна апостала ў 5 раздзеле гаворыць, любоў адносна Бога заключаецца ў тым, каб выконваць яго наказы. Звярніце ўвагу, на пачатку я прыгадаў, што выконванне механічнае не ёсць хрысціянства. Яно мае месца ў нашай веры, але гляньце, ужо на тым месцы 3. Калі перажыў гэтыя этапы ведання веры, даверу Бога, і пасля гэты этап, ён з'яўляецца прыгожым сведчаннем аб сваёй веры. Вера, якая дзейнічае праз любоў, гаворыць пасланне апостала Паўла да Галатаў у 5 раздзеле. А непакоючымі словамі, магчыма, для некаторых, Мацвея апостала: «Не кожны, хто мне кажа, Пане, Пане, увойдзе ў валадарства Божае, але той, хто выконвае волю Айца Нябеснага, які ў небе». Калі не жывеш так, як верыш, то пачнеш верыць так, як жывеш. Узлюбленыя, мы шукаем магчымасці аднаўлення. У кожнага свой шлях. Апостол Павел запрашае толькі да рашучасці. А Ян, евангеліст, гаворыць адназначна і вельмі зразумела: каб ты быў халодны або гарачы. Калі ты будзеш летні, я выплюну цябе з вуснаў маіх. Будзь альбо зімны, або гарачы. Трэцяга не дано. Не дадзена. Немагчыма быць хрысціянінам на 20%, 30, 40, 50. Немагчыма быць хрысціянінам толькі па крыху, так, іграючы, як у тэатры, акторы гэта чыняць. Калі хочаш быць іншым хрысціянінам, арыгінальным хрысціянінам, які каштуе вельмі шмат у вачах Божых, то ўзлятай высока, ляці. Рабі гэтыя крокі, і кажу гэта да сябе і да вас. Будзем узвышацца, бо нашай моцай ёсць Бог сам. Да яго прылепімся і з ім будзем крочыць. Радуемся, мы шчаслівыя. У кожнага з нас ёсць білет шчасця. Не згубі яго. Амен. Teraz wyznajmy naszą katolicką, świętą, powszechną wiarę, która prowadzi do zbawienia.
Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia stąpił z nieba i ze sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Pilatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jako znajmie Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie chwale, sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał wielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechu i oczekując krzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie, da Бога, який про святих рост одрадил нас и покликал до вечного життя, узнесем наши спольные молитвы и просьбы. Молимся за ўсіх ахрышчаных, каб у Богу яны чэрпалі сілы і заўсёды адстойвалі справядлівасць і праўду. Цябе просім. Молимся за людзей, якія адышлі ад касцёла, каб яны не трапілі ў сеці злога духа і атрымалі ласку на вяртанне. Цябе просім. Молимся за народы свету, каб на шляху да лепшай будучыні яны кіраваліся святлом Божай праўды, запісанай у Евангеліі. Цябе просім. Молимся за дзяцей, якія ў бліжэйшы час прымуць сакрамент хросту, каб на працягу ўсяго жыцця яны заставаліся вернымі Хрысту і Касцёлу. Цябе просім. Молимся за хрысціянскія сем'і, каб яны вытрывалі ў еднасці, да якой паклікаў іх Езус Хрыстус. Цябе просім. Молимся за нас саміх, каб мы ахвотна слухалі Слова Божие і трывалі ў малітве. Цябе просім. Wznosi молитву до Бога в інтенціях Святої Мши за душу святої пам'яті Прима Яна у першу годину після смерті, за Дануту, Леонарду і Болеслава, каб цешилися гляданням Бога тваром у твар у володарстві вічного щастя. Цябе просим. Про заступництво Маті Божої Здравительки молимся об щасливой операции и хутким вертании до здоровья, Божьем благословении Пецы Маті Божией для Вольги Давгяло. Цябе просим. Всемогутный Боже, Ты дал нам життя и неспинно посылаешь нам Твои ласки. Учини просим, каб мы с удячностью примали Твои дары и делились ими с ближними, праз Христа, Пана нашего. Что принести более я не знаю. Пустые руки подношу тебе. Помощь ничего в свете я не маю. Пустые руки подношу тебе. Помощь ничего в свете я не маю. Молитесь, браты и сестры, как мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Wyslухай нас, Wszechmogący Boże,
i przez tę ofiarę oczyst grzechów swoich wiernych, którym dałeś poznać prawdę chrześcijańskiej wiary, przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serce. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę ugodne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały. Ty nam dajesz czas łaski i zbawienia, abyśmy oczyścili serce od nieuporządkowanych przywiązań i wśród spraw doczesnych troszczyli się przede wszystkim o wieczne zbawienie. Dlatego z aniołami wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie razem z nimi, wołając. Święty, święty, Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy Śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego zmartwychwstania. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś
abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości. Razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Aleksandrem, biskupem Józefem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych, braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania. O zmarłych Janie, Danucie, Leonardzie, Bolesławie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata, dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętymi Kazimierzem, Maksymilianem, Janem Pawłem II i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec sprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła zgodnie z Twoją wolą, napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażmy sobie znak pokoju. Ciało, krew naszego Pana Jezusa Chrystusa, Panie Jezu Chryste, niech przyjdzie
Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу. Благословленные покликаны на вечеру ягоную. Пані, я не вартий.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, prosimy Cię, abyśmy zawsze byli żywymi członkami Chrystusa, którego ciało i krew przyjmujemy przez Chrystusa, Pana naszego. Pani Jezu, przez zastupnictwo Maryi, Matki Twojej, jaka narodziła Ciebie z любов'ю, a tak samo przez zastupnictwo świętego Józefa, człowieka do wieru, jaki opiekował się Tobою после narodzinów, прошу Ciebie u intencji tego nienarodzonego dziecięcia, jakie duchowno хочу усыновить, jakie знаходится w niebezpieczeństwie abortu. Прошу, дай jego батькам любов i odwagę, aby oni nie zabijali swojego dziecięcia, a покинули ему życie, jakie Ty sam temu dziecięciu предвизначил. Amen. Дорогие мои, завершается другой день наших реколлекций великопостных. После этой мши отбудется наука становая для женщин. Тому ще раз всіх запрошаємо, женщин, усіх запрошаємо, щоб остатися, послухати эту спеціальну науку. Так само сьогодні переживали ми День сповіді у нашій парафії. Великий дякую шановним святарам за те, що допомагали нам поєднатися з Богом у сакраменті сповіді святої. Великий дякую так само усім тим, хто в цей день сьогодні приступив до сповіді, так як просили ми, бо у наступну неділю ми так само будемо їздити у інші парафії, у Лідзі, щоб там допомагати так само вірникам інших парафій поєднатися з Богом. Тому велике дякую, що послухали. І, як бачу, вельми шмат приступило до комунії святої. Це вельми добре, це значить, що наші серця, вони відкриті на Бога і живемо ми Богом. Живемо Його Словом, і це Слово дає добрий, благословлений плон у нашому житті. Завтра неделя, порядок набоженства недельный, только с тем, что после Святой Мши увечері, вечорной Святой Мши отбудется наука становая для молоді. Тому передавайте эту информацию молоді, как завтра наша лидская фара была полная молоді, как яны так само почули вельми важные, передусім Божие Слово, але так само і эту реколекційну науку, яка так само допоможе, щоб їх життя може змінилося, може сталося ліпшим, ще більш Божим життям. Тому щиро запрошуємо на завтра, після Святої Мши вечорної, нашу молодь. Тепер приймемо Божє благословення. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen.
Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.